Звесткі, якія ёсць у нашай базе звестак, 1878 сябраў беларускай хрысціянскай дэмакраты, нагадаю, год таму было каля 450, 70% з іх гэта хрысціянскія дэмакраты ў рэгіёнах. Больш чым у 108 дакладней, больш чым у 108 гарадах і мястэчках ёсць прадстаўнікі і суполкі беларускай хрысціянскай дэмакраты. Сфармаваныя 5 абласных радаў з 6. І я попрошу прывітаць кіраўнікоў тых абласных радаў. Танцю Карповну Кабанчук з Магілёўшчыны, Дмітра Штуркая з Берасейшчыны, Миколая Балцюка з Гарадзеншчыны, выконваючы абавязкі кіраўніка гомельскай арганізацыі Тамару Алексеевну Зайцеву, кіраўніцу Віцебскай абласной арганізацыі Тацяну Евгеновну Северину. Кожны месяц да сябраў беларускай хрысціянскай дэмакраты у нас прыходзіць рассылка, больш за 2000 чалавек бясплатна штомесяц атрымліваюць ад нас пакеты інфармацыі. Дзякуй вялікі за гэтую рассылку кіраўніцы аддзелу кадраў Наталья Васильевич. Четыре чалавекі: Валерия Черноморцева, Валентина Шичко, зноў жа Татьяна Евгеновна и Ирина Губская регулярно раз на месяц тэлефануюць усе наши структуры. Дзякуй вялікі за такую региональную працу. Дзякуй. Таксама з дапамогай Валентины Шичко мы фармуем пакункі матэрыялаў. Раз на месяц альбо на национальных радах, альбо паміж імі мы рассылаем вам пакеты газетаў, матэрыялаў, тканіны, все, что потребно для працы. Інфармацыя. Працуе прэсавая служба беларускай хрысціянскай дэмакраты. Апошнія 2 месяцы стала 2 журналісты. Дзякуй вялікі Лавіні і Геннадію Шарыцкіну. Сайт беларускай хрысціянскай дэмакраты, ягоны адрес вы бачыце: www.bcdh.info. За апошнія 2 месяцы наведвальнасць павялічылася ў 2,5 разы. Калі ласка, заходзьце на bchd.info. Дзякуй вялікі Даніку Пінкевічу і Змітру Ясченю за цудоўны сайт. Газета «Крыніца» выйшла уже 9 нумароў. Мы обновили легендарную газету белорусских христианских демократов, якая выходила в 20-30-е годы минулого стагоддзя и была не менш вядомай, чым наша Ніва. Дзякуй вялікі Денису Садоўскаму, Іры Губскай, якія разом со мной супрацоўнічаюць у редакції. В галіне ідэалогіі займаўся распрацоўкай кампаніяў, аналітыкай, складаннем тэкстаў, листами и книгами. Одну из апошніх книгаў представляю вашей увазе. Книга «Маладафронтовцы». Интервью с 50 найбольш вядомымі сябрамі руху «Малады фронт», где все кіраўнікі «Маладого фронту», все кіраўнікі беларускай хрысціянскай дэмакраты і калісьці пачыналі. Культурніцкія мерапрыемствы. Хрысціянскі хіт. Выпущено уже 5 альбомаў беларускі хрысціянскі хіт. Сегодня мы пачуем некаторыя спевы з 5-го дыску «Белорусский христианский хит». Неўзабаве выйдзе ў свет і 6-й. Это практически самый паспяховы беларускамоўны хрысціянскі проект за апошнія гады. І дзякуй вялікі Валентине Шичко, якая падрыхтавала сённяшні канцэрт і займаецца гэтым дыскам. Был створаны клуб літаратараў-хрысціянаў «Добровес», які аб'ядноўвае пісьменнікаў і паэтаў розных канфесій. Дзякуй вялікі Дмітру Трофімчуку, Валерии Черноморцевой, Галіне Каржанеўскай за стварэнне гэтага клубу. Праходзяць дыджэйскія курсы дыджэяў адраджэння, праект закладзены яшчэ ў «Маладым фронте». Паспяхова рыхтуюцца зараз лідеры з ліку вернікаў, маладых вернікаў у першую чаргу, і таксама проходит кампания «Шоу Белорусчины», осветницкие эдукативные мероприятия по школах, университетах и на городских святах. За эти проекты дякую Наталье Васильевич и Кириллу Шику.
Правіў больш за 10 міжнародных сустрэчаў у Еўрапарламенце, у Брюсселі, у Страсбуры, сустракаўся з прэм'ерам-міністрам Літвы Андрусом Кубілюсам, міністрам замежных справаў Швецыі, якая старшынёй Еўразвязі Карлам Більтам, з кіраўнікамі хрысціянска-дэмакратычных партыяў у Голландыі і ў Літве. Рабіў яшчэ шмат чаго, дарагія сябры, але в першую чаргу хочу падзякаваць вам за тое, што дапамагалі ў гэтай працы. Усіх тых, каго я не змог назваць, асабліва координатаров региональных структур БХД Белизны, вам дякую. Але найперш і найбольш, я думаю, дорогие сябры, за дзейнасць нашай партыі падчас апошніх 8 месяцаў мы мусім падзякаваць Богу. Тое, што было зроблена, это чалавеку немагчыма, але Господу мы ведаем, усё магчыма. Дзякуй Богу, які натхняе нас, запальвае нашыя сэрцы, падымае нас ад нашых грахоў і вядзе да сябе, для тае будучыні, якую ён абяцаў тым, хто любіць яго. Мы верым у Бога, мы любім Беларусь, і з гэтым мы пераможам. Для мяне былі вельмі важныя меркаванні 3 чалавек, для того, каб вызначыць, якім шляхам павінна была ісці хрысціянская дэмакратыя далей. Гэта людзі, якія па-свойму ацэньваюць тое, што зроблена за 8 месяцаў, але якія глядзяць наперад. Я з асаблівай увагай, перад тым, як рыхтаваць свой выступ на з'ездзе, прыслухаўся да словаў аднаго з кіраўнікоў гомельскага БХД, Юрия Климовича, до кіраўніка Чашинской суполки БХД Алексея Александровича и кіраўніка Кастрычинского района Менску Левона Скоробогатого. Все эти 3 человека сказали про одно. Солью нашей с вами христианско-демократичной политики повинна быть увага и повага до человека, як образа и подобенства Божьего. Оборонять и отстойвать гэты образ боская у особе, у громадстве и у державе, это сапраўды воскрыё политики белорусской христианской демократии. Калі дзесьці человека незаконно выселяют из дома, белорусская христианская демократия повинна быть там, как оборонять этого человека. Калі дзесьці человеку не дают права на веру, альбо право на мову, белорусская христианская демократия шчыльными шэрагамі повинна паўстаць на его оборону. Калі дзесьці у Беларуси человека принижают, подманивают, белорусская христианская демократия повинна быть там. Наша задача оборонять образ и подобенство Божие у Беларуси и у Беларуси. Дорогие сябры, калі мы будем рабіць гэта, веру, што мы станем ведучай партыяй у нашай краіне, мы зможам сапраўды выяўляць альтэрнатыву дзейснаму рэжыму. І ключавая тэма, якая, на мой погляд, будзе галоўнай падчас бліжэйшых палітычных кампаніяў, это выклік беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Карупцыя, якая працяла увесь сённяшні дзяржаўны механізм. Сённяшняя дзяржава крадзе і хлусіць, і на гэтым трымаецца, на страху, хлусні і на крадзяжы. Коррупцыйныя схемы з'яўляюцца рухавіком функцыянавання дзяржаўнай машыны. Хтосьці крадзе, хтосьці мае кампрамат на таго, хто крадзе і трымае яго ў страху і падначаленні. Так працуе сённяшняя ўлада. Але мы з вами сумленныя людзі. Мы з вами хрысціянскія дэмакраты. Значит, мы с вами подчас ближайших кампаний, местных выборов президента, повинны отказать на этот выклик и перамагчы гэтае зло, взломать хребет коррупции, якая раздела сённяшнюю белорусскую державу. Мы повинны изменить режим, які крадзе и платит. Дорогие сябры, тое, што мы робім, гэта тое, у што мы
християнська демократія прийде до влади, і тоді страх і кусня перестануть бути нормою у білоруському громадстві. Белорусская христианская демократия прийде до влади, и тогда аборты, алкоголизм и самогубство перестанут быть нормой у Беларуси. Белорусская христианская демократия прийде до влади, и тогда Беларусь сапраўды будет вольной. Белорусская христианская демократия урэшце пераможа, и Беларусь будет жить як належит. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую.